Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук, і мы распачынаем наш сённяшні эфірны дзень, абмяркоўваем падзеі ў Беларусі і за яе межамі. Прычым сёння будзем абмяркоўваць з пункту гледжання эканомікі, але, відаць, праз прызму палітыкі, бо куды ж без гэтага. Тым больш, што сёння ў нас у гасцях з аднаго боку эканаміст, а з другого боку ўсё ж таки палітычны чалавек блізкі да палітыка, экс-кандыдат у прэзідэнты ўсё ж таки як-ніяк на выбарах 2010 года. Такім чынам, вітайце, Ярослаў Романчук. Добрый дзень, спадар Ярослаў. Прывітанне, Зміцер, прывітанне спадарства. Спадар Ярослаў, калі ўжо заговорили про эканоміку, то ж самое такое актуальнае, ну і блізкае, відаць, кожнаму беларусу, гэта курс долара. Ну, эканамісты кажуць, курс беларускага рубля у адносінах, да, але вот беларусу бліжэй такое, колькі каштуе долары, што з ім адбываецца. Так вось, што адбываецца сёння на валютным рынку, што гэта такое імклівы рост уніз ці ўверх, умацавання невядома каго і чаго з беларускім рублём, карацей кажучы, што адбываецца? Справа ў тым, што нам вельмі падабаецца, калі гэта імклівае падзенне, шок, гэта ўсё такое, дарэчы, да загалоўкаў, якія карыстаюцца папулярнасцю ў розных медыях, але на самой справе ідзе проста звычайная ситуация, калі Нацыянальны банк стараецца праводзіць вельмі збалансаваным манетарную палітыку. Па сутнасці, ў 2021 годзе мы назіраем стабільны попыт грошаў. Паказчыкі М3, М2, М0, грашовая база, яны па сутнасці не змяніліся, або змяніліся мінімальна. Гэта значыцца, што нават пры тым, што афіцыйны ўзрост ВУП на 2,5%, ён мог бы прадугледжваць больш такую мягкую манетарную палітыку, але Нацыянальны банк ведае, што гэта рабіць нельга. Ён бачыць, і што адбываецца з цэнамі нават у рэжыме кіравання альбо трымання гэтых цэнаў. Вось і таму я думаю, што тое, што мы сёння бачым, гэта адлюстраванне цэлага шэрагу чыннікаў. Перш за ўсё, даляр, які сёння мы бачым, гэта не даляр, які быў там 2-3 гады таму, тому што вельмі мягкая грашовая палітыка Цэнтральнага банку Амерыкі, ФРСу, давяла да таго, што шмат валютаў свету падаражэлі там 7-10%. Тая ж, напрыклад, украінская грыўна там набрала 7% у дачыненні да даляра ў 2021 годзе. Так што той факт, што у нас даляр па сутнасці такі, які быў у пачатку года, гэта сведчыць пра вось тое, што у нас і грашовая палітыка штатаў, і, безумоўна, вельмі добры, карысны для Беларусі экспарт тавараў і паслугаў. У нас балансаваны гандлёвы баланс, у нас балансаваны бюджэт, вельмі важна, і нас урад таксама не выкарыстоўвае сродкі для таго, каб фінансаваць нейкія ўнутраныя інвестыцыйныя праграмы, медыцынныя праграмы. Так што ўсё гэта сведчыць пра тое, што на нейкім узроўні, на псіхалагічным, мабыць, Лукашенко зразумеў, што тут душыць Нацыянальны банк і змушаць яго, прымушаць да таго, каб ён гнаў заробкі да $600 звыш, для таго, каб ён там раздаваў направа-налева крэдыты, нельга, таму што ён памятае, што адбылося ў 2011 годзе, 2014-2015 годзе. Так што вось якасная праца Нацыянальнага банку, яна з'яўляецца часткай вось гэтай складанай сітуацыі, калі амоўна права, амоўна эканоміка прымушалі быццам бы да іншых паводзінаў. Ну, але зноў мы бачым, што як працуе, напрыклад, Цэнтральны банк Расіі таксама даволі кансерватыўна, і наш Нацыянальны банк таксама паводзіць сябе прафесійна. І калі паглядзім на апошнія 25 гадоў, то гэта апошнія 5 гадоў, гэта, безумоўна, самый якасны перыяд у манетарнай палітыкі нашай краіны. Калі мы кажам про 22 год, тут же не будзе такой
такога попыту на тавары класычнага беларускага экспорта, не будзе вось такіх спрыяльных знешніх умоваў, пачнуць дзейнічаць санкцыі, і вось тут ці дадуць Нацыянальнаму банку рабіць тое, што рабіў у 2021 годзе, это вялікае пытанне. Ну, але я думаю, што калі будзе дэвальвацыя, она будзе мінімальная, і вось калі мы прагназавалі курс беларускага рубля на пачатку 2021 года, ну, перш за ўсё, ніхто не думаў, што будзе вот такі шалёны ўзрост экспорту на 35-40%, а да еўрапейскага звязу больш у 2 разы павелічыліся пастаўкі тавараў, нягледзячы на санкцыі. Мы не думалі, што вось менавіта гэта будзе такім чыннікам, які карысна даб'ецца на стане беларускіх фінансаў і плацежнага балансу. Ярослав, ўсё ж таки прыгожыя такія словы чуем мы ад эканаміста. Ну вот я звычайны шараговы беларус, і слухаючы вось з аднаго боку вас, а з другого боку чытаючы інфармацыю про тое, што і сёння раніцай адбыліся таргі і ізноў долар падаражэў, і за апошнія 3 дні на 11 копеек вырас курс долара, і я думаю, ну вось з аднаго боку ўсё правільна, там Нацбанк маладзец, а долар расце. Так ці будзе паўтор 2011 года ці не? Катэгарычна не будзе, таму што мы кажам на 11 копеек расце. Ну а калі ён быў 2,60, 2,67, а потым стаў 2,45, таксама людзі не думалі, што гэта вось рубель даражэе. Яны не казалі. Ну, просто прызвычаліся да таго, што ну, менавіта вот так складаецца, копейка туды, копейка сюды. Я не думаю, што ёсць нейкія чыннікі для таго, каб сёння казаць пра падзенне драматычнае для рубля, падзешавенне рубля, таму што, ну, бачым рэзервы 8,5 мільярдаў, мы бачым плацежны гандлёвы баланс, мы бачым забавязкі дзяржавы да даўгоў, таксама ўсё гэта сёння перакрываецца. Праблемы начнуцца тады, калі вось нашы асноўныя экспарцеры, калі нашы прадпрыемствы пачнуць сутыкацца з праблемамі збыту тавару на знешніх рынках. Як гэта будзе? Ці гэта будзе з грудзеня, ці гэта будзе з студзеня, ці гэта будзе там сярэдзіне 22 года, мы ўсе не ведаем, тому што ёсць схемы, якія нейтралізуюць гэтыя санкцыі, ёсць магчымасці для таго, каб нам Расія дапамагла прадаваць гэтыя тавары, а ёсць магчымасці, а ёсць тыя страты, якія па сутнасці, ну, нельга будзе пераадолець. І вось як гэта будзе на самой справе, мы пабачым на пачатку 22 года. І там, калі зноў яшчэ будзе падзенне цэнаў на нафтапрадукты, калі будзе на металы, на спажывецкія тавары, а калі, не дай Бог, яшчэ будзе нейкі ваенны канфлікт, вось тады гэта будзе іспыт такі беларускай сістэмы дзяржплана, вось, якая будзе зацягваць паясы, і тое інфармацыйнае такую вайну, якую вядзе Лукашенко, і уже міграцыйную вайну супраць Захаду, супраць Польшчы, яна будзе потым транслявацца ў тое, што трэба, хлопцы, нам уставаць на абарону нашай айчызны для таго, каб зацягнуць паясы, сканцэнтраваць рэсурсы на дапамозе тых прадпрыемстваў, якія яны будуць казаць, аб'ектыўных прычынах не могуць гандляваць, не могуць працаваць. Так што будзе трансфер рэсурсаў, людзі будуць зарабляць менш, але зноў, калі мы бачым сёння сярэдні заробак там пад $570, ну добра, там больш за 1000 доляраў зарабляюць там каля 6% толькі людзей. А для астатніх, ну, будуць там плюс 20-30%. Гэта не трагічна, гэта не тая драматычная змена, якая бы давяла до таго, што халадзільнік, лядоўня пачала бы быць больш важнай за тэлевізор альбо за грамадскую вось такую дзейнічую актыўнасць. Ярослав, сёння раніцай чытаючы навіны, я наткнуўся на адным з сайтаў на такі загаловак: беларусы паціху пачынаюць ісці ў абменнікі. Ну і безумоўна, заўсёды, калі ідзе размова пра ваганні курса, пра тое, што пачаў расці курс долара, пачынаюцца размовы, ці час бегчы ў абменнікі. У той же час вось адзін з нашых гледачоў піша: каб займаць чаргу ў абменнік, трэба мець свабодныя рублі. І адпаведна тут как бы два в адным пытанні. Першае,
ну такое банальнае ў нашым ключы, ці час бегчы ў абменнік, і другое, вот наколькі сёння сітуацыя у беларусаў, ці ёсць ім сапраўды з чым ісці ў тыя абменнікі? Вельмі добрае пытанне. Бегчы толькі трэба, калі ты займаешься фізкультурай, дбаць за сваё здароўе, гэта вельмі важна. Вось людзі, незалежнасці ад таго, дзе яны і што яны бегалі, але не ў абменнікі, не ў крамы, а просто бегалі для здароўя. Это першае. Калі ты прымаеш рашэнне вось так сёння, прачытаў нейкі там твіт альбо нейкую там артыкул і ідзеш да банку здымаць гэтыя грошы, ну, значыцца, ты просто яшчэ не разумееш, у тебя ўзровень твоей фінансавай грамотнасці на нулі. Гэта нельга ніколі рабіць, трэба ўсё думаць, вось нейкія, чы паслухаць нас, паслухаць іншых эканамістаў і зрабіць добрыя высновы. Сёння бегчы, здымаць грошы і так далей няма падставаў. Ну, гэта я кажу, таму што я фундаментальна не давяраю банкаўскай сістэме Беларусі, таму што яна дзяржаўная, таму што там шмат інтарэсаў дзяржавы, і нагадаю, што 75% гэта дзяржаўныя інтарэсы, і тут, ведаце, дзе канчаецца баланс беларускіх банкаў, беларускіх дзяржаўных прадпрыемстваў і бюджэту, мы не ведаем, тому што гэта, па сутнасці, адзін кішэнь. Вот, што тычыцца рублёў, так, безумоўна, сёння зберажэнняў амаль няма, культура зберажэнняў, па сутнасці, была пахавана нашым урадам, у нас няма інструментаў зберажэння, калі людзі нейкія грошы маюць, яны там у нерухомасць укладваюць, яны там купляюць вось менавіта такія тавары, там альбо машыны купляюць, думаючы, што гэта нейкі таксама сённяшні камфорт, чаму я буду зберагаць на нейкую будучыню, калі наступіць или не наступіць. Таму сёння трэба просто быць уважлівым, трэба разглядаць рызыкі, звязаныя з тым, што будзе 22 годзе. Ну і там, ведаце, на дэпазітах нельга было ніколі добра зарабіць, ну, калі не зрабіць. Гэтых часоў уже такіх не будзе. Ну і зноў я не бачу магчымасці, каб гэтыя грошы можна было укладваць нейкі бізнес, нейкія праекты, таму што у сітуацыі, калі няма ніякага даверу да праваахоўных органаў, калі інвестыцыйны клімат, па сутнасці, парушаны, разрушаны тымі людзьмі, якія вось узялі за такі крывавы рэжым дыялогу з грамадскай супольнасцю. Тут трэба просто перачакаць гэты рэжым у эканамічным сэнсе, ну і не даваць магчымасці для ўлады карыстацца грашыма насельніцтва для таго, каб казаць, што яна мае давер людзей. Таму калі вы, напрыклад, мы бачым, там вось Лукашенко кажа, які давер, там 80-90%, вось калі бы людзі паказалі сваімі паводзінамі стаўленне да дзяржавы, праз дзяржаўных банкаў, праз тое, што яны кажуць, вось мы не давяраем, ну тады гэта быў бы вельмі такі магутны інфармацыйны сігнал. Але, на жаль, людзі не разумеюць, што менавіта так можна выказаць сваю грамадскую апазіцыю. Слухай, але як просто там, я не ведаю, там выйсці на балкон і сказаць, я не давяраю банкаўскай сістэме, напісаць у Фейсбуку, ці як выказаць? Вельмі добра і празрыста. І я, і ты, і шмат нашых сяброў даўным-давно не маем грошаў банкаўскай беларускай сістэме. Але такіх, як мы, ну, на жаль, не так много, тому што там сярод укладчыкаў фізічных асобаў недзе там яшчэ 7 мільярдаў даляраў ёсць. 7 мільярдаў. І гэта тыя грошы, якія вось у 2021 годзе памер дэпазітаў яшчэ павялічыўся. Так что мы бачым, што мы тут кажам пра амоўную эканоміку, пра тое, што там будуць санкцыі, а колькасць людзей, я думаю, гэта не так 25-30%, яны прагматычна, тэхнакратычна назіраюць і кажуць, ну што, мы тут, няхай тут нехта з'язджае, нехта у турме сядзіць, а мы будзем зарабляць паціху грошы на дэпазітах. І менавіта гэта, 25-30% з'яўляецца той шэрай сферай, вось, якія, за ўплыў на якіх, безумоўна, вядзе барацьбу Лукашенко і рэжым і банкаўская сістэма. Але я чую пастаянна, ну і пастаянна там звяртаюцца да людзей, там і той же самы Латушка, здаецца, і Цыпкала гэтую тэму не абыходзіць, што, маўляў, людзі, ідзіце ў банкі, здымайце з дэпазітаў свае грошы. Ці ёсць нейкія праявы таго, што людзі прыслухоўваюцца да гэтых парадаў?
Таких праяваў няма. Гэта як праявы вось да усеагульнай забастоўкі, да страйку, як прызывы таго, што вось тут усё руне. Ведаеце, на хлусні, на тым, каб трансляваць нейкія свае намеры альбо свае пажаданні, палітыку не збудуеш. Трэба глядзець праўдзе ў вочы. Правда такая, што бы там ні казалі палітыкі, якія знаходзяцца за межамі краіны, людзі, якія бачаць рэальнасць кожны дзень, дзейнічаюць у межах сваёй кампетэнцыі, у сваіх ведаў. А веды такія, што не бачыш, сёння вось там працэнтныя стаўкі павысілі, можна яшчэ падняць. І вось зноў можа быць прызывы апазіцыі дзейнічаюць на там 20-25%, ёсць там 20% железабетонных лукашыстаў, але ёсць, я кажу, 30% той шэрай сферы, якая прагматычна сочыць за грашыма, яна толькі арыентуецца на свою кішэню, на свой страўнік. Вось і, на жаль, вось яны не чуюць тых людзей, якія праз нейкія эканамічныя дзеянні, праз кажуць выказаць грамадскую пазіцыю. Яны сваю грамадскую пазіцыю выказваюць так: мы будзем дзейнічаць так, як нам выгодна, грамадскія ваши пазывы нас не тычацца. Гэта не пра нас. І гэта безумоўная праўда жыцця, з якой мы павінны мець справу, а не хавацца ад яе, быццам гэта нейкія здраднікі нашай краіны. Дарэчы, ось наш сталы глядач піша, дакладней, спрачаецца з вами, Ярослав, ён піша: няма ўжо гэтых 7 мільярдаў у беларускіх банкаў, пра 7 мільярдаў даляраў, пра якія вось вы казалі, ідзе размову. Замест іх ужо мінфінаўкі ды аблігацыі банка развіцця. Дарэчы, шла размова пра тое, што-то там вот неяк там с гэтым банкам развіцця нейкія хітрыкі сапраўды прыдумаў урад. Слухайте, банк развіцця спачатку быў структура, якая была зроблена як кішэня міністраў, кішэня таго ж, памятаеце, Румаса з Мясніковічам, яны праз гэты банк рабілі свае гешэфты. Вось, а потым яшчэ так адбылося, што Румаса быццам і акрэслілі ліберальным рэфарматарам. Вось гэта недарэчнасць такая. Але з пункту гледжання таго, колькі грошаў на дэпазіта, ведаеце, мы сочым з гэтымі лічбамі кожны месяц. Кожны месяц ёсць доўгатэрміновыя тренды, і я не бачу ніякіх падставаў для таго, каб якім чынам абгрунтаваць, што у банкаўскай сістэме гэтых грошаў фізычных асобаў няма. Гэта фізычныя людзі. Каб бы іх там не было, каб не атрымлівалі адсоткі, альбо, напрыклад, былі праблемы з тым, каб зняць гэтыя грошы. Я на працягу апошніх 2 тыдняў меў размовы з людзьмі, якія здымалі грошы, дэпазіты. Гэта даволі буйныя сумы былі, ніякіх праблем з тым, каб здымаць грошы, тым больш валютныя дэпазіты не было. Так што, калі наш паважаны слухач мае нейкія крыніцы інфармацыі, каб пацвердзіць свой пункт гледжання, я з задавальненнем вывучу гэта пытанне, і тады, можа быць, і пагаджуся з ним. Але на сённяшні дзень і фармальныя, і нефармальныя статыстычныя крыніцы кажуць, што гэтыя грошы ў банкаўскай сістэме ёсць. Ярослав, яшчэ адна тэма, якая перыядычна ўзнікае, гэта друкавальны станок, які вот ці то можа ў любы момант запусціць Нацбанк, ці то ўжо запусціў, слухаючы стрымы твайго заклятага сябра Чалага, там вот таксама гэтая тэма праскальзвае, ці то ўжо можа запусцілі, не на поўніцу, але вот все ж таки. Ці ёсць прыкметы таго, што запусцілі, ці ёсць прыкметы таго, што запусцяць, і чым гэта пагражае, калі да гэтага дойдзе? Запусцілі ці не, зноў мы можам карыстацца выключна дадзенымі Нацыянальнага банку. Ёсць такі паказчык М0, гэта наяўныя грошы ў абароце, таксама ёсць паказчык грашовая база, таксама мы адсочваем кожны месяц, і на сёння можна сказаць, што грашовы друкарскі станок для таго, каб стымуляваць нейкія ўнутраныя спажывецкі альбо інвестыцыйны попыт, для таго, каб карыстацца гэтым грашыма для пакрыцця дзяржаўных выдаткаў, няма. Гэтай з'явы няма. Калі ёсць у некага дадзеныя наконт таго, што гэта ёсць, тады можна было бы скінуць спасылку альбо нейкія дакументы, таму што, ведаеце, можна адна справа там сядзець у бары за півам альбо у лазні і меркаваць наконт таго: вось, запусцілі
сілі і такія вось страшылкі пускаць, гэта адно. А мы, вось я в навуковым свеце, мне здаецца, больш сур'ёзна арыентавацца на нейкія афіцыйныя дадзеныя альбо на іншыя крыніцы, якія маюць нейкія дакументальныя пацверджанні. Што касаецца тычыцца таго, ці запусцяць ці не. І вось гэта добрае пытанне, таму што калі у 2022 годзе мы побачым радыкальна іншую сітуацыю з знешнім гандлем, з экспартам калійных угнаенняў, нафтапрадуктаў, хімічных тавараў, металаў. І вось тады, калі гэта будзе мінус 3-5 мільярдаў долараў у гандлёвы баланс, калі будзе гэты гандлёвы баланс, дэфіцыт, калі ён будзе зноў перакрочыць 7% ВУП, вось гэта будзе ціск на абменны курс, ціск на выкананне бюджэту, на тое, каб падтрымліваць гэта 100 наших найбуйнейшых дзяржаўных прадпрыемстваў. І вось тады, я мяркую, будзе стаяць пытанне тым, каб гэты самы друкарскі станок включыць для таго, каб праз інфляцыю, праз дэвальвацыю пераразмеркаваць грошы ў кішэні тых, якія сёння падтрымуюць уладу і працуюць на яе матэрыяльнае забеспячэнне. Сёння гэта яшчэ не пытанне. І вось калі, напрыклад, Нацыянальны банк сёння ставіць пытанне наконт таго, што пора перайсці ў рэжым таргетавання інфляцыі, вось каб яна там была 5%. Зноў гэта спрэчка ідзе, ведаеце, Нацыянальны банк мог гэта зрабіць, але да гэтага не прыстасавана ўся сістэма. Не працуе Мінфін, не працуе Рада міністраў, не працуюць цэнавыя механізмы, шмат гэтых забаронаў, абмежаванняў. У гэтым рэжыме перайсці ў рэжым таргетавання інфляцыі 5% немагчыма. І таму вось зноў мы можам толькі спекуляваць, ці пагодзіцца Лукашенко на тое, каб друкаваць грошы, ці не пагодзіцца. Ці ён пагодзіцца хутчэй, калі, напрыклад, будзе сварка і спрэчкі расці з Расіяй. Напрыклад, калі Пуцін там альбо яго ўрад не дадуць яму грошаў на рэфінансаванне даўгу. Калі будуць праблемы, напрыклад, з гандлем калійным угнаеннем. Так што шмат чыннікаў, і сёння казаць, што нехта ведае, як будзе, гэта просто, ведаеце, размовы за півам, а ў гэтым я вось не удзельнічаю. Ёсць шмат людзей, якія любяць такія спекуляцыі, ці будзе там трэцяя сусветная вайна, ці не будзе. Лах, як кажуць, ім у рукі. Вы просто не умеете правильно пить пиво, спадар Ярослав, видать. Вот я как человек, я как не пьющий человек и не палячий сигаретов, это трезвая голова не так не працуе, як голова у человека, які вельмі любіць гэта самае пиво. Давайте зробім кароткі перапынак у эканамічным абмеркаванні і закранем крыху палітычную тэму, тым больш, што вот я нездарма узгадаў пра палітычны бэкграунд спадара Романчука, удзел у палітычных кампаніях. Сам ён таксама узгадаў у сваёй прамове аб'яўлены тут дэлеўскім страйк усеагульны. І пытаюцца нашыя гледачы. Пытанне не тое, каб па тэме, але ж цікава меркаванне. Што думае спадар Ярослав наконт рэферэндума? Вось я как бы патлумачу, можа быць, наконт ввогуле ваше меркаванне стаўлення да гэтага пытання і, можа быць, ацэнка прапанаванага плана ці стратэгіі апанентаў рэжыма наконт удзелу неўдзелу ў рэферэндуме. Ведаеце, гэта кампанія, які в 1996 годзе, памятаеце, быў рэферэндум, і калі я працаваў у Верховнай Радзе, вось, тады гэта таксама была такая рэч, на якую мы больш магчымасці мелі ўплываць. Сёння магчымасці ўплываць на тое, што робіць улада, мінімальныя. Вось, і тут, ведаеце, калі ты не можаш уплываць, калі твоя заданне только показать, что улада засталася один на один там с неким адсоткам насельніцтва, это мой такі вось погляд, просто не удзельнічаць у гэтым фарсе у ніякім разе. Просто не удзельнічаць, зрабіць усё і тое, каб яны калі будзем удзельнічаць альбо не будзем удзельнічаць, яны зробяць гэта 70-80%, нішто ім не перашкодзіць гэта зрабіць. Але калі людзі будуць удзельнічаць там праз альбо бюлетэні некім чынам складаць, альбо стужкі нейкія рабіць, гэта будзе зноў яшчэ будзе мець 30 000 рэпрэсаваных, мы будзем той же результат мець, і Лукашенко скажа, вы глядзіце, мы таксама перамаглі
людзі нам давяраюць. Таму каб не было шмат магчымасцей маніпуляцый, мы паглядзелі, напрыклад, у Расіі таксама, калі было пытанне, ці ўдзельнічаць у гэтым фарсе апошнім расійскім ці не выбарах ў Думу, і яны выкарыстоўвалі метады праз электроннае галасаванне. Ну, гэта яшчэ можа быць будучыня Беларусі, каб выкарыстоўваць гэтыя сродкі для таго, каб падтасоўваць рэзультаты. Таму, з майго пункту гледжання, аніякіх справаў з рэжымам, з тымі кампаніямі, якія яны агучваюць, нельга мець, таму што рэалістычна ўплываць на ход кампаніі, на змест кампаніі, на падлік галасоў, на тое, каб потым аспрэчыць рэзультат, мы мець не будзе. Ні адзін чалавек у свеце з сумленнем, з праўдай у вачах не будзе прызнаваць гэты рэферэндум як легітымны праз ад чалавека, які давным-давно гэтай легітымнасці не мае. І калі некаторыя людзі уявілі сябе пра нелегітымнасць Лукашенко толькі ў 2020 годзе, мы з тобой, Зміцер, вельмі добра ведаем, што гэту легітымнасць Лукашенко страціў у 96 годзе. І яшчэ адна там кампанія, ну, ніякім чынам не прычыніцца да таго, каб яго альбо больш легітымізаваць, альбо больш не легітымізаваць. Але калі мы тыя, якія вядзем барацьбу за свабоду, дэмакратыю, незалежнасць краіны, адмовімся экскамунікацыя рэжыму, і экскамунікацыя усіх наших партнераў заходніх з рэжымам з'яўляецца, на мой погляд, найбольш эфектыўным спосабам данесці інфармацыю да той шэрай сферы 30% пра тое, які у нас у краіне рэжым. Гэта прынцыповая пазіцыя, гэта пазіцыя не пасіўнае назіранне, гэта просто казаць усім праз сацыяльныя сеткі, праз тыя медыі, якія ёсць сёння, пра тое, што адбываецца ў краіне, але ўдзельнічаць, там, ісці на гэтыя участкі, нешта рабіць, альбо прынцыпова выказваць сваю пазіцыю ў нейкіх фармальных спрэчках з гэтымі людзьмі, я бы не раю. Ярослав, давай яшчэ вернемся да эканамічнай тэмы, дакладней да тэмы санкцый, якія мы узгадывалі. На наступным тыдні плануецца, што будзе ухвалены 5-й пакет санкцый. Размова ідзе пра тое, што 6-й пакет санкцый рыхтуецца. На пачатку 2022 года пачнуць нарэшце там дзейнічаць напоўніцу, нібыта санкцыі уведзеныя яшчэ раней, там з 3-го пакета, там ці з 2-го. Так вось, ці наколькі ўсё ж такі гэтыя санкцыі чакаюцца сур'ёзнымі, ці будуць яны працаваць і якога эфекту ад іх ты чакаеш? Ну, як мы бачым, эканамічнага эфекту сённяшні дзень ввогуле ніякога няма. Больш таго, Лукашенко выкарыстоўвае свой рэжым як рэжым пераможца ўсіх еўрапейскіх санкцыяў, і ў якасці доказу ён кажа: паглядзіце на наш гандлёвы баланс. Мы нагандлявалі з Еўрапейскім Саюзам у 2 разы больш, чым гэта было, калі санкцый не было. Ну, што можна запярэчыць? Нічога. Ён кажа пра збалансаваны бюджэт, ён кажа, што бюджэт органаў дзяржаўнага кіравання ў гэтым годзе будзе 25 мільярдаў, у мінулым годзе быў 21. Так што гэтыя санкцыі ў такім рэжыме, як швайцарскі дзіравы сыр, не працуюць. І ў гэтай сітуацыі, ведаеце, там 5, 6, 10 пакет, можа такі зрабіць, памятаеце, быў такі мультик, ну погоди, мне там 20, там некая 10-11 серія. Так і тут будзе там санкцыі 14 пакет. Уже ніхто не будзе ведаць, што за санкцыі такія. Лукашенко будзе выкарыстоўваць дзіркі, а таксама сваіх партнераў і прэснай звязі, каб гандляваць. Ён будзе выкарыстоўваць расійскіх сваіх лаббістаў для таго, каб нешта ім там прадаваць і актывы і гандляваць праз Расію. Вось, і еўрапейскі звяз зноў будзе казаць, што мы там гэтыя санкцыі вводзім, пашыраем там 29-й пакет. Але зноў пытанне фундаментальнае, якое мы ставім. Ці праз такі рэжым мы дабіваемся звальнення палітычных вязняў, якіх у нашай краіне ўжо амаль 900. І мы зноў, ці гэтыя меры прыводзяць да гуманізацыі беларускага рэжыму альбо да таго, каб прымусіць яго да тых паводзінаў, якія мы ачаківаем. І калі гэтыя санкцыі начнуць дзейнічаць толькі эфектыўна, прымусіць Лукашенко да дыялогу ў 25-м годзе, калі, не дай Бог, там, сярод палітзаключоных будуць і
тыя, якія не дажывуць да свабоды, якія страцяць здароўе, тыя там 500 000 людзей, якія выехалі з Беларусі і шмат з якіх ніколі не вернуцца, таму што будуць яны працаваць жа па-за межамі краіны і ўсё. Гэта страшэнная цана за той спекулятыўны эфект санкцыяў, якія мы маем. Альбо тады мы робім такія санкцыі, якія радыкальна пагаршаюць стан беларускага рэжыму і ўсе гэта адчуваюць. Гэта адзін вось такі метад паводзінаў. Альбо другі, інавацыйны, катэгарычны, неспадзяваны, адмяняем усе санкцыі ў дачыненні да рэжыму, зноў экскамуніцыруем, ніякі контакт з рэжымам не маем і толькі працуем з грамадзянскай супольнасцю, з людзьмі. І вось гэтыя две рэчы, якія будуць мець эфект на паводзіны Лукашенка. Таму што калі не будзе санкцыяў і лютым ён будзе сутыкнецца з крызісам, ён не будзе спасылацца на санкцыяў, на вайну захаду супраць свайго рэжыму, як на прычыну галечы, беднасці і сваёй паразы. Так все ж таки, за які шлях вы выступаете, да якога, ну, в прынцыпе, можа быць, там схіляеце еўрапейскіх партнёраў? Калі больш жорсткія катэгарычныя санкцыі, то якія? Ці, можа быць, вось падтрымліваеце пазіцыю Павла Мацукевіча і Зянона Пазняка, што трэба вот санкцыі, ну, я не ведаю, там, спыніць іх дзеянне, хаця, калі адменіць не атрымліваецца, і каб Брюссель, там, Вашынгтон пачалі дыялог з Мінскам. Безадносна таго, што казаў там Зянон Пазняк, ведаючы рэальнае становішча Лукашенка з Масквой, Лукашенка з еўрапейскімі партнёрамі, тое, што нават в гэтай сітуацыі Нямецчына, Аўстрыя, Кіпр, Італія, яны не пагодзяцца на катэгарычныя радыкальныя санкцыі. Аб'ектыўна палітычнай волі, рашучасці усіх стейкхолдераў рашучых радыкальных санкцыяў няма, іх фізычна няма. Таму я настойваю для таго, каб змяніць, гуманізаваць беларускі рэжым і звольніць людзей, для таго, каб, таму што тут мы кажам пра десяткі тысяч людзей. Я думаю, што найбольш эфектыўнымі для дасягнення гэтай мэты было бы зняцце ўсіх санкцый, а не толькі зняцце санкцый, але каб я б закрыў усе еўрапейскія амбасады ў Менску, я бы экскамунікаваў рэжым Лукашенка да таго моманту, калі ён не будзе гатовы прыняць прапанову пра правядзенне дэмакратычных вольных выбараў. Да гэтага ніякіх падставаў для таго, каб мець з ним справу, няма. Але ён не будзе мець той падставы, тых аргументаў, якія мае сёння. Вось санкцыі, вось такая дрэнная пазіцыя. Таму што, ведаеце, самае галоўнае, як мы можам дагрукацца да гэтых 35% людзей, якія знаходзяцца ў шэрай сферы. Калі не будзе за нас, тады я думаю, што рэжым скончыцца значна хутчэй. А калі санкцыі, на жаль, не пераконваюць іх да таго, каб яны давучыліся да грамадскага дэмакратычнага палітычнага руху. Вот прасцей кажучы, вы прапануеце перагарнуць старонку. Не, катэгарычна не, таму што старонку будзе перагортваць беларускі народ, калі прыйдзе новая ўлада, і тады мы будзем мець, як кажуць, рахунак сумення, рахунак палітычны, і гэта будзе, безумоўна, трэба будзе разабрацца. На жаль, у 91 годзе такога не адбылося, калі разваліўся Савецкі Саюз, і калі б, напрыклад, тады людзі даведаліся пра 37 год, пра Курапаты, я думаю, сітуацыя да Лукашенка на стаўленне была радыкальна іншая. Ніякага перагортвання старонкі, проста трэба бачыць рэальнасць і трэба ісці па шляху, які прывёў да нашай мэты найхутчэйшым тэмпам і з мінімальнымі затратамі. І гэта, я думаю, што найлепшы крок знясці ўсе санкцыі і ніякіх контактаў з Лукашенко да перапановы толькі па адным пытанні: дэмакратычныя вольны выбар. Такім чынам, зняць усе санкцыі з аднаго боку, з другога боку прыбраць усе амбасады, не весці ніякага дыалогу з беларускім рэжымам і проста стаць у рэжыме чакання, пакуль вот яно само ўсё рассмокчыцца.
Ведаеце, гэта ж само не размокчацца, таму што ў гэтым стане, калі няма і эканамічных, фінансавых ніякіх контактаў, рэжым першы будзе змушаны правесці перамовы, будзе сам благаць, прасіць у захад уступіць у гэтай перамовы, таму што ён сутыкнецца з вельмі значным драматычным пагаршэннем сітуацыі. Ярослав, я выбачаюся, што перабіваю. Вы самі верыце ў гэта, я маю на ўвазе ніякіх эканамічных стасункаў. Зараз мы маем пік напружанасці Еўразахаду і беларускага рэжыма, і ў той же самы час вы самі сказалі на пачатку размовы, што ўдвое вырас экспарт у Еўросаюз. Літва, якая клялася, што не будзе пакупаць беларускую электраэнергію, купляе фактычна ўсё, што выпрацоўвае астравецкая БелАЭС. Украіна, якая хай сабе там не цалкам, але ўсё ж таки выступае за санкцыі, таксама толькі і думае, як купіць беларускі мазут, беларускі энергію, бітум і гэтак далей. Про якое, на што, на якія закрыццё, спынення закрыццё, Зміцер, я кажу не пра запыненне камерцыйных потокаў, гэта будзе, гэта ёсць у незалежнасці ад санкцый. Камерцыйныя потокі тавараў, паслугаў у рэжыме санкцыяў гэта падарак Москвы. Я не кажу яго рабіць, гэта першае. Па-другое, калі я кажу пра контакты, я кажу пра фармальныя дыпламатычныя палітычныя контакты, міжнародныя адносіны з міжнароднымі арганізацыямі, Міжнародны валютны фонд, Сусветны банк, ООН, каб не было легітымізацыі гэтай улады. Калі мы кажам про тое, каб купляць, не купляць беларускія тавары, гэта пытанне, на якое мы можем паплываць праз маральныя чыннікі, праз інфармацыю, чаму вы падтрымліваеце рэжым, купляеце гэты тавар. Але гэта будзе рэжым, у які, ведаеце, людзі будуць бачыць, што не захад хоча дрэннага для беларусаў, а сам Лукашенко з'яўляецца асноўнай крыніцай бедаў, галечы і тых праблемаў, якія ў нашай краіне ёсць. І я ведаю, што гэта вельмі цяжка маральна прыняць, але зноў, калі мы бачым верагоднасць першага сцэнару, радыкальныя санкцыі супраць усіх і ізаляцыя рэжыма Лукашенка, каб было максімальна балюча, гэта першы сцэнар. Другі сцэнар, вось такі, які я апісаў, то у гэтым кантэксце другі, падаецца мне, больш прываблівым, больш гуманістычным і эфектыўным з пункту гледжання таго, што шмат больш, на жаль, беларусаў будзе падтрымліваць нас, апазіцыю тых людзей, якія стаяць на баку незалежнасці і свабоды. Таму што, але, на жаль, я думаю, што будзе нейкі там трэці сцэнар паміж гэтымі двума, калі будзе гэты 5, 6, 7 пакет, а рэжым будзе выкарыстоўваць менавіта такую палітыку, ён не будзе прымушаць яго да таго, каб правесці нейкія справядлівыя дэмакратычныя выбары, не будзе прымушана да дыялогу з апазіцыяй, будзе імітацыя гэтага самага дыялогу, і мы гэта будзем в такім балоце палітычным яшчэ некаторы час быць. Так што я хочу просто больш радыкальных кардынальных зменаў, але тымі метадамі, якія дазволяць нам пашырыць, павялічыць колькасць нашых радоў, нашых стороннікаў. Дзякуй вялікі. Ну вось прагноз і аналітыка ад эканаміста Ярослава Романчука о 15 гадзіне па Мінску. Слухайце і глядзіце ў нашым эфіры прафесара, псіхолага Уладзіміра Янчука. Дзякуй вялікі, Ярослав. Всего доброго, до побачення.